Лето 1029 года было вельмі незвычайным. Бо незвычайным чынам перапляліся знакі на зямлі і нябёсах, нібы прадказваючы важнае здарэнне. У тое ж лета ў князя Брачыслава нарадзіўся сын. Імя немаўляткі Усяслаў стане вядомым ва ўсёй усходняй Еўропе. Менавіта пры ім полацкай дзяржаве суджана было дасягнуць найвялікшага росквіту. Бацька пакінуў свайму спадкаемцу даволі моцны падмурак для ўтварэння вялікай дзяржавы. Пры Брачыславе да яе былі далучаны землі паміж заходняй Двіной і Дзесной, дзе на месцы старажытнага паселішча крывічоў вырас горад Браслаў. Акрамя таго, Полацк вярнуў сабе вобласці, якія былі ключавым пунктам на гандлёвым шляху з вараг у грэкі. Гандлёвы шлях з вараг у грэкі быў асноўнай транспартнай артэрыяй усходніх славян, якая прыносіла яе ўладальнікам фантастычныя прыбыткі. Паводле некаторых меркаванняў, менавіта з-за яго Владзімір Красная Сонейка упершыню напаў на Полацк і распачаў доўгае супрацьстаянне крывічаў палачан і кааліцыі кіеўскіх князёў. Усяслаў заняў полацкі стол у 1044 годзе. Паводле сведчанняў, ён вызначаўся небывалай энергіяй. У гэты час квітнелі рамёствы і гандаль. Менавіта Усяслаў заклаў у сваёй сталіцы Сафійскі сабор. Княства было марской дзяржавай. Пад яго кантролем знаходзіліся землі ўздоўж усёй Двіны да Варажскага мора. Тут паўсталі гарады Герсіка і Кукінойс. Полацкая дзяржава была адным з вялікіх і магутных дзяржаўных утварэнняў ранняй сярэднявечнай Еўропы побач з польскім і скандынаўскімі каралеўствамі і Кіеўскай Руссю. Кіеўскія князі паступова акружылі Полацк невялікімі памежнымі гарадамі. Усе разумелі, новай вайны не мінаваць. Пытанне было толькі ў тым, хто першым рызыкне нанесці удар. У годзе 1067 Усяслаў сабраў дружыну і напаў на нову. Дадому воіны прывезлі багатую даніну. Пачалася вайна з Кіеўскай Руссю. Войскі сустрэліся на беразе невялікай рэчкі Немігі. Летапісы сведчаць, што Усяслаў быў разбіты, але паўднёва-рускія князі не толькі не змаглі захапіць яго ў палон, але і пасля перамогі іх дружына не пасмела ўзяць полацкую аблогу і раз'ехалася па дамах. Праз некалькі месяцаў кіеўскі князь Ізяслаў прапанаваў Усяславу разам з сынамі прыехаць на перамогу. Каб даказаць, што ён хоча міра, пацалаваў крыж і паабяцаў, што полацкім паслам нічога не пагражае. Ізяслаў парушыў клятву. Полацкага ўладара разам з сынамі схапілі і адвезлі ў кіеўскую турму. Усяслаў сядзеў у кіеўскім порубе, а вакол Полацка вылі ваўкі. У самім Кіеве казалі, што па начах палонны ператвараецца ў птушку і пакідае сваю вязніцу. Людзі верылі гэтаму, бо кожны ведаў, перавертне злавіць немагчыма. Плёткі пра тое, што Усяслаў быў перавертнем, нарадзіліся яшчэ пры жыцці князя. Яшчэ да палону па суседніх з полацкам княствам хадзілі чуткі, што па начах князь перакідваецца ў ваўка і аббягае межы свайго княства. Менавіта таму ён і атрымаў прозвішча «Чарадзей». У 1068 годзе кіеўляне даведаліся, што на іх горад ідуць полаўцы, ваяўнічыя стэпавыя плямёны. Ізяслаў не пажадаў раздаць гражданам зброю. Успыхнула паўстанне. Людзі кінуліся да турмы і вызвалілі Усяслава. Менавіта яго яны вырашылі абраць новым князем. Бо, як казалі, ад вялізнай палавецкай навалы іх можа выратаваць толькі сапраўдны чарадзей. Усяслаў адбіў набег полаўцаў, але потым з'ехаў дадому.
Яшчэ больш за 30 гадоў ён ваяваў, інтрыгаваў і ўзмацняў полацкае княства. У выніку першая беларуская дзяржава не скарылася нікому і да самой смерці чарадзея заставалася незалежнай.